Сёння Белсат прыехаў у Івацэвічы, сапраўдны горад жаніхоў. У сярэднім на 1000 мужчын тут прыпадае 888 жанчынаў. Агулам такіх гарадоў у Беларусі няшмат, іх можна пералічыць па пальцах адной рукі, і толькі адзін з іх знаходзіцца на Берасцейшчыне. Ну што ж, вітайце, Івацэвічы, Белсат прыехаў. Ёсць праблема тут знайсці жанчыну? Да какие проблемы? Было бы желание. Все от мужчины зависит. Когда я была подростком, да, проблем с женихами совершенно не было. Все мои друзья нашли жену здесь, и ни один из них пока еще не пожаловался. Я даже больше скажу, один даже нашел себе еще не жену, но уже доволен по полной программе. Не знал, честно говоря. Я думаю, всегда женщин больше, потому что их везде больше. Или мужчин, может, просто не видно. Я думаю, наша колония, наверное, дает количество мужчин. А так? И предприятия у нас больше такие мужские. Спиртзавод, ПДО. Это мужские предприятия. Поэтому мужчины, наверное, немножко задерживаются здесь. Я бы не сказал. Наоборот, мужчины где-то уезжают на заработки в другие страны, что не очень приятно нам, потому что, как бы говорилось, хороших специалистов не хватает. И поэтому хотелось бы, чтобы мужчин было больше. Хороший город, чистый, аккуратный. У нас все работает. Коммунальная служба молодец у нас, выполняет свою работу. Ничего плохого не могу сказать. Можно и в ресторан сходить, можно вон напротив дом торговли, там тоже молодежь сюда собирается, кафе открыто. Много есть мест. Что мне нравится в Ивацевичах, то, что здесь ты приезжаешь и отдыхаешь душой, потому что здесь нет того ритма, который в Минске. Ты здесь можешь спокойно пройтись по улицам, и здесь не будет много людей, и тебе не надо там с толпой взаимодействовать, ты просто как бы прогуливаешься. Ты не спешишь здесь никогда никуда, потому что все в шаговой доступности. И, как я люблю называть наш город, это город велосипедистов, потому что самый популярный вид транспорта. Івацэвічы дрэў — горадаўтвараючае прадпрыемства, якое стала вядомае на ўсю краіну, калі на яго прыехаў Аляксандр Лукашэнка ды ўчыніў вялікі разнос. За гэты час змянілася некалькі кіраўнікоў. Тут правялі маштабную мадэрнізацыю, аднак пакуль усе прыбыткі сыходзяць на пагашэнне крэдытнай запазычанасці. Самая большая проблема вообще в Беларуси – это недостаток рабочих мест, потому что город наш небольшой, и с каждым, ну, не могу сказать днем, но с каждым годом здесь уменьшается количество рабочих мест. Самое простое, вот, например, взять почта. У нас она была районная, теперь ее присоединили к Березовской почте. То бишь уже это не районный отдел связи, она ушла под Березу. Кукурузный завод. Туда людей берут только сезонников. Вот сейчас начинается сезон уборки кукурузы, и, следовательно, туда сейчас набирают людей, и там люди точно могут заработать хорошие деньги. Но и тем не менее, это буквально, ну сколько, 3-4 месяца, и все. Ивацевич дрэў, новый завод у нас открыли. На ту сторону надо ехать железной дороги. Кукурузный завод, молокозавод, хлебокомбинат небольшой. Да и частное много предприятий таких, особенно торговля. Производить тут ничего не производят, только продают. Ивацевич дрэў. Одно единственное осталось, которое нас кормит город. А больше здесь нету. Так все. Колькі можна зарабіць у Івацэвічах зараз? Правду сказать. Моих электриков зарплата 560 до 600 рублей. Поделите на 2, будет $300. Тяжеловато, это трудновато. Много предприятий сокращают же, не секрет. Так, Как захочешь. Если есть желание, пожалуйста, заработать всегда можно. Лесозавод наш, это очень, да. Но в округе много предприятий находится, которые... Это и Ами Мебель в Косово, это Ивацевичи топливострой в Зеленом Бору. Так что ДСПМК 34. Хватает, не хватает просто рабочих рук. Хорошо, спиртзавод, прибыльное у нас предприятие. Сама работала там несколько лет, пару лет назад. Так что ПДО, не знаю. А заробкі якія? Заработки на спиртзаводе хорошие, высокие. Ну якія? Ну, от 700 и выше. Сейчас еще новое предприятие Полиполу открылся. Ну, там тоже заработки приличные, надеюсь. Колькі трэба вось зарабляць, каб добра сябе пачуваць у Івацевічах? Ну, 1000 минимум. 1000, хотя бы 1000. Як зараз на Івацевічы дрэвы, ведаем, што там мадэрнізацыя праходзіць поўным ходам. Она там идет уже очень давно, и с каждым разом все лучше и лучше. Потому и зарплаты все больше и больше. Поэтому и все люди туда идут. Там и до сих пор остаются. Спадарства, напэўна, шмат хто з вас памятае вядоўцу студыі Белсат Сергея Скулаўца. Дык вось, некалькі гадоў таму ён з'ехаў з Варшавы і пасяліўся на вёсцы пад Івацевічамі. І сёння мы завіталі да яго, каб даведацца, як яму тут жывецца. Добрый день. Добрый дзень, прывітанне. Я часто тут у гэтай вёсцы патурбуюць, а тут такія госці. Вітай сардэчна вёсцы. Дзякуй. Як жывецца на палескай вёсцы сёння вядоўцу былому? Скажем так, гэта была такая свядомая форма. Тут я знаходжу спакой. Тое, чаго вельмі бракавала ў вялікім горадзе. Калі паглядзець, напрыклад, альшанцаў на сапраўдных палешукоў, якія сапраўды жывуць на сельскай гаспадарцы і вырошчвання, то яны апынуліся ў вельмі цяжкай сітуацыі з памідорамі гэтымі ж, таму што кошты на іх былі проста катастрафічна нізкія. Там до 30 копеек нават даходзіла. Але я шчыра скажу, што гэта не асноўны мой сродак для існавання, гэта хутчэй хобі, не больш, таму што на такую плантацыю, як ты адзначыў, тут некалькі сотак усяго. Гэта гадзіна часу ў дзень, гэта не больш, а то нават і менш. Заканадаўства акрэслівае дакладныя моманты дзейнасці людзей, які займаюцца ў сельскай гаспадарцы. Так? Чыноўнікі, яны павінны адказваць за выкананне гэта заканадаўства. І атрымліваецца некая разбалансіроўка ў гэтым. Вось, напрыклад, у мяне ёсць абавязкі, я мушу іх выконваць, падаткі, аплаты і гэтак далей. Калі я штосьці зраблю не так, мне будзе кепска. Вось. Чыноўнікі павінны рабіць, забяспечваць, дапамагаць і гэтак далей. І мне давялося летась яшчэ звярнуцца за чыноўнікамі, і я пабачыў дзіўную рэакцыю. Яны мяне не зразумелі і спыталі, а чаму ты нас запытваешся? То будзе выглядаць, нібыта мы тваё пратэжэ, нібы лобі табе аказваем. Я кажу, прабачце, таварышы, але, у законе так прапісана. Разумееш сам, калі даходзіць момант да маіх абавязкаў, я абавязаны іх выконваць, калі абавязкі дзяржавы, то тады ўжо пачынаецца такая вось гульня. Перакідванне калод. Таму выкарыстанне зямлі сёння ў вёсцы, мне падаецца, гэта вельмі цяжкая праца. Вельмі шмат наракаюць на то, што няма абаротных сродкаў, крэдытаў. Таму што я думаю, што калі былі крэдыты, калі была магчымасць атрымаць нейкія дадатковыя грошы, людзі зараблялі б вельмі добра. Вельмі добра зараблялі б і, безумоўна, мелі б магчымасць набыць і тэхніку, якая вельмі патрэбна, таму што рукамі сёння ўжо не папрацуеш. Ці, можа, чагосьці бракуе ў вёсцы і трэба вось ездзіць у горад? Па што? Можа, па нейкія прадукты? Ці Абсалютна ўсяго бракуе ў гэтай вёсцы, таму што тут нават крамы няма. Тут увогуле практычна нічога няма. У вёсцы, калі я не памыляюся, каля 50 хат. Вось. Мой дом знаходзіцца фактычна на самом канцы вёскі, суседзяў увогуле няма. Вось. Гэта па-першае. Па-другое, што тычыцца аўталаўкі, яна, ну так, пенсіянеру яна задавальняе, яны вельмі задаволены, што ёсць аўталаўка, што ёсць магчымасць набыць там вось хлеб, каўбасу. Але, скажем, безумоўна, скажем, да Івацевіча тут 5 кіламетраў, дзе буйныя крамы, таму, безумоўна, ўсё набываецца там. Усяго хватае. Усяго, оно деньги давай. Все возят. И молоко, и сметану, и масло, и эдак эти макароны, те зелья всякие, крупа всякая, все, все ей, вода, все. Все возят. Ці хапае вам пенсіі, вось, якую вы атрымоўваеце? Хватае, хватае. Яшчэ ты бы і дзецям тыркану, калі, і внукам. То день рождения, то тое, то тое. А якая у вас пенсія, калі не сакрэт? Ой, этого. У меня пенсия сегодня его получила 512. Ну, можно жить одному. Были те соцработники, то и полу ни разу не вытерли. А бабушка, ж, ну что вам в магазин? Давайте в магазин. Только в магазин они знают. Магазин купить, и все, поставила и подалась. Ой, так кажу, гэтакое счастье то. Пока тепло, да это я с колочком сама пойду там пообщаюсь с людьми, посижу, да и приду. Да вот такие дела. Движение жизнь человеча. Я пять курочек и этим курочкам занесу. То воды, то еды. То пойду так до их. А то вот сюда, туды выйду, то кто на улице идет, то на лавочке посижу. Да уже мне некое развлечение, то есть, и сама себе свару. Як я свару, так и зем. Мы все тут, это я уже старые за Лукашенко голосуем. И он нам добре. А чаму падабаецца вам? Сподобається, пенсію дає вовремя, добавляє. Ти що нам більше треба? Нам вже все одно, да. Але ж ми його вже знаємо, для всю дорогу вже і по телевізору, і так. Мгм. Та ми вже всі тут, вся деревня, то всі за Лукашенка. Ну мацуйцеся, здароўя вам. Яшчэ доўгіх гадоў жыцця. Ой, не, детка, не хочу довгих годов. Уже и так я довго прожила. 80, Яшчэ жывіце. 85 годов. Ой, что вы, это люди. Прыехаць у Івацэвічы і не наведаць Косава было б недаравальна. Таму Белсат адмыслова наведаў радзіму Тадэуша Касцюшкі, каб на ўласныя вочы пабачыць адзін з самых рамантычных палацаў 19 стагоддзя, рэканструкцыя якога пачалася яшчэ некалькі гадоў таму ды працягваецца па сённяшні дзень. Первоначально здание было построено в 1720 году. Однако в период Великой Отечественной войны здание было сожжено, на этом месте долгое время было только поле. И только в 2003 году здесь прошли раскопки, в ходе которых был найден оригинальный фундамент и подвальное помещение оригинального здания. И уже далее на них было отстроено здание заново. Дарэчы, першы ў Беларусі помнік Тадэушу Касцюшку быў усталяваны з ініцыятывы вядоўцы Белсата Глеба Лабадзенкі. А грошы на яго збіралі праз платформу Талака Бівай усім светам. Если сравнить, конечно, с деревней, то, конечно, перспектива есть. Есть куда исходить и заняться и ребенку, и девочками танцами, и мальчишками, если не гульта, и, пожалуйста, иди спортом занимайся. Это нет проблем. И Ледовый дворец, и спортивные стадионы, и спортзалы, и бассейн. Все, что хочешь. Для здорового образа жизни все условия. Все-таки, может быть, штосьці ёсць, чаго не хапае вам асабіста? Я пока такого не нашел. Даже любой досуг. Все есть. Ці ёсць нейкія, можа быць, лакальныя праблемы, якія пакуль не вырашаныя? Локальные проблемы Ивацевичская больница. Всё, пока. До свидания. Проблема в том, что люди очень долго проводят в очередях. Нету такого, чтобы человека записали там и, грубо говоря, через 3 месяца и 12 дней приняли в такое-то, такое-то время. На сегодняшний день он для жизни он будет нормальный. Но по поводу заработка и всего остального молодежь вся будет удирать. Ці можна нешта змяніць? Вот што трэба зрабіць, каб засталіся тут людзі? Я говорю, просто повысить заработную плату. Это самое главное. И все. Свой 500-гадовы юбілей Івацэвічы сустракаюць адным з самых нізкіх паказнікаў смяротнасці насельніцтва. Горад расце, аднак перспектываў тут бачаць мала. Нам жа час рушыць далей, пішыце нам, і Белсат абавязкова прыедзе.